Мяне завуць Пракацей Насця. Я вучуся ў 3 класе Акалоўскай сярэдняй школы Лагойскага района. Я люблю сваю радзіму, мілую, прыгожую, адзіную, з яе лясамі, рэкамі, зялёнымі далінамі. Ведаю шмат вершаў, але самы любімы верш – ранішняя песня. О, шчодрая зямля, дзе я жыву, як добра пад бярозкай шапаткой, упасці на мурожную траву і дакрануцца да цябе шчакой. Люблю твои світанкі росныя і ціхі блёстак гаманкой ракі, калі званочкамі дзівоснымі цябе на золку будзе жаўрукі. Я на твои лугі зялёныя насустрач сонцу радасна іду, твоим крыніцам б'ю паклон я і вуснамі цалую іх ваду. Зямля, радзімая моя, з блакітнымі азёрамі, з чароўнай трэллю салаўя, пад залатымі зорамі, люблю цябе я і зімой, і раніцаю весняю, і кожны дзень вітаю твой прыгожай звонкай песняю.